За столом 10 чалавек. Яны маладыя, бесклопатныя, выпіваюць як все. Але па статыстыцы, адной з тых, хто п'е дзяўчат, народзіцца дзіця-аўтыст. Адзін, у прынцыпе, не зможа мець дзяцей. Наступства прыёму алкаголю. Яшчэ адзін памрэ ад унутранага крывацёку печані. Адзін у стане алкагольнага ап'янення заб'е дзяўчыну і закапае, каб здаць яе кватэру. Двое памруць ад разрыву сердца. Адзін сядзе ў турму ў стане ап'янення. Он до смерти заб'е чалавека. Яшчэ двое загінуць або пакалечыцца. У здарэннях прычынай якіх стане алкаголь. Ты адзін з іх? Ты хочаш пакінуць дзяцей без усмешак? Кожная кропля алкаголю забівае твоё сердце, і калі ты застанешся без яго, будзе позна ратаваць тых, каго ты кахаў.